Привітанне, мяне зовут Ксения Шталенкова, и сегодня я читаю раздел 9 с моего романа «Губернский детектив. Справа об кровавых дукатах». Лежать долго у непритомности у панны Прикшино не отрималося. Но все ж таки нельзя кироваться выключно selfishness, то бок самолюбством, коли справы тычутся еще чи их-нибудь счастья до свободы. Там у девица узнялася, да насуперок уласным намерам ближайший месяц сядеть у доброохотным замкненни, пошла погутарить с татухном. Але по дорозе ее подпильновала пани Констанция. Як только можно поводиться до такой ступени инконвенан, того к непотребно, щиро обуралася бабуля. Ты ж не какая-нибудь дурноватая пастушка. Что это за скоки и крыулянни? Коли он тебе не подобается, то так и скажи. А коли наоборот, то будь ветливой. Да только не тлуми, месье, завишу головы и трымайся годно. Никому я головы не тлумила, мадам. И увогуле. Называйте его так, як он сам этого потребует. Отгыркнулась Евгения Константиновна. О, я на самообязвинность, грымнула пани Констанция. Твое недоречное кокетство Прошкина только отштурхне его и изменит усе намеры. Да какие намеры? Ускликнула девица. На во что вы говорите так, быть сам ён уже зробил пропанову. Теперь она, певно, и не зробить. А мабыть, это и до лепшего, особливо уличиваючи опошние факты. Это суцельный жах, жить с небеспечным человеком. Что, коли раптом ён загадая миру расправиться из ёй? Панна Прикшина села на канапу и жалостно ускликнула. Неужо вам так хочется худше позбавиться мяне? Меркуючи по тым, что выявляли обличчи батьков, яны так само не надто ухваляли яе поводины, хотя и доводили это до ейного сумления в отрознении от пани Констанции больш померковно. Матух, настяўши в усны, сувора торкала иголкой у пяльцы, а татухна засяроджена уторопился у книгу. «Зусім меня не любите», — Евгения Константиновна зробила апошню спробу выкликать спочуванне. «Ну что ты, Джинни», — скорюся пан Прокшин и обняв дачку, подсевши до яе. «Я даю тебе обяцанне, что буду любить тебе без ніякай залежности от того, что ты вырашишь робить далей. Хотя сказать по правде, ты только не крыўдуй, але ж с узнікненнем Андрея Викентьевича в нашем житті я почал трошки сумневаться в твоих разумовых стольностях, далей. Ах так? С гэтым обвинувачванням панна Прикшина ніяк не жадала мириться, а таму тут же выдала и выники своих разважанняў датычна сувязі Штейна с золотом, и на поведомление от Шанкароны не забылася. Нават сбегала по его у свой покой, да зачиталася меником услых, каб нічога не выпало с-под их уваги. Однако, коли наближалась она до завершения листа, у Евгении Константиновны раптом пошли трястися руки. Да только про здогадки о Подгорском девица покуль казать не стала. По-першее, ей все равно никто зараз не поверит. Треба приберегчи особные новины и момент зусім несприяльный. По-другое, тиж мало на свете цыганов. Напевно, просто примроилась. Прикметный шнар? Да у якого цыгана не будет шнару? Хотя насамрэч нельга было сказаць, што панна Прикшина дастаткова бачыла прадстаўнікоў народу гэнага. І тым не менш валодаюць яны і халоднай зброяй, і пугай, толькі шчасліўчыкі, відаць, застаюцца без шнараў. Прынамсі, яна вельмі на тое спадзявалася. Агучаныя ж сведчанні выклікалі сапраўдны фурор. Бабуля нават запатрабавала прынесці ёй заспакаяльных кропель. Подумать только, что чинится у ее отсутностью майонтку. И гэты Штейн, глядишь, увесь у батьку. Констанция Теофильевна, побережите сердце. Татухну довелось узвысить голос, как утымовать тещу. Мы не ведаем докладно, тишь ён направду файнал сын. До того ж, тишь мусят дети отказывать за провины батьков. Пани Ирина Швальковская хотела было нечто заперечить, але я ей перепынила Лизавета Евгеновна. Меркую, Штейн мусить потлумачить особные речи. Все ж таки он корыстается твоим довером, дорогие. Так, я обовязково съезжу до его еще раз. Было б добро так само перемовиться с адвокатом, погодился пан Прокшин. Але ж ранее за сераду в Вельки я не потраплю. Во управление требуете донести чарговую паперчину, как можно было поширать вытворчесть. Здается, татухна не гублялся, как смело загадывать наперед. Инженер был еще подарыштом, а Константин Миколаевич робил великие планы по будущих замовах. З іншага ж боку, чаму не? Вера ў сілу з правасуддзя не пашкодзіць. Так што няхай яно здзяйсняецца, абы татухна не марыў пра пашырэнні і з'яднанні ў кірунку прадпрыемстваў Падгорскага.
Каб не марнаваць час да серады, пан Пракшын з вечара напісаў Снопіну яшчэ адзін ліст, у якім перадаў усе істотна важныя словы шынкароўны. Даслаць яго Канстанцін Мікалаевіч збіраўся неадкладна, таму дачка яго хутенька накідала некалькі радкоў у адказ няшчаснай Рахелі, каб не перамалася яна і ведала, што ўсё будзе добра і справядлівасць абавязкова пераможа. Абодва лісты зноку перадалі знарачным, а ўжо да наступнай ночы павятовы спраўнік даў ім тэлеграму, дзе пацвердзіў супадзенне прыкметаў, але ж вось не задача, лавіць не было больш каго. Пасля забойства фурмана некалькі дзён запар рабілі яны рэйды па ўсіх сумніўных месцах, аднак жа ліхадзеі быццам растварыліся. У роспачы татухна ажно грымну кулаком. Толькі яны набліжаюцца да таго, каб нарэшце апраўдаць інжынера, як тут жа магчымасці такой іх пазбаўляюць. І нават дачыненне да фабрыкаванага золата пана Пракшына не турбавала. Калі ж ён зазбіраўся ў дарогу, Яўгенія Канстанціновна ўзялася ўпрошваць татухну яшчэ раз узяць яе з сабой. «Навошта ж, Джынні? Я думаў, ты зараз больш хацела б быць у Менску», – здзівіўся Канстанцін Мікалаевіч. Але дзявіца рашуча запэўніла яго ў адваротным. Цяпер у губернскім горадзе яна дакладна не знойдзе ні суцяшэння, ні спакою. Татухна не быў узрадаваны гэтай навіной, аднак жа спрачацца не стаў. Мабыць, і праўда, трэба ягонай дачцы крыху развеяцца ды адпачыць ад менскай сумятні, няхай на пазамінулым тыдні ён пераконваў сябе ў гэтым жа самым ды ў такіх жа выразах. Зрэшты, галоўнае, каб у збяганнях сваіх аднаканаванасці Джынні незаўважна не пераўтварылася ў перастарка. Ну ды годзе, ёсць у бацькоў яшчэ гадоў 5, каб засцерагчы адзінае дзіця ад прыкрага звання гэнага. У цягніку панна Пракшына разбіралася не толькі з тэці, які зусім не падзяляў ейных намераў выправіцца з горада, а таксама і ў сваіх нататніках. Гэтым разам яна ўзяла з сабой адразу ўсе. І спрэс спісаныя старыя і тыя, што набыла пазаўчора, бо мела прадчуванне. Справа з дукатамі цягам бліжэйшых дзён вырашыцца канчаткова. І тады чарговы раз з'явіцца да яе абавязкова муза. Яўгенія Канстанціновна нарэшце зразумее, як выкарыстаць гэтую гісторыю для свайго дэбюту. А пакуль трэба было як след падрыхтавацца да асэнсаванага літаратурнага жыцця. Вось толькі якую абраць назву? «Што гэта ты так разлютавана крэмзаеш у журнале?» – пацікавіўся татухна. Панна Пракшына падумала трошкі, ды наважылася падзяліцца з ім сваімі літаратурнымі планамі. Канстанцін Мікалаевіч трошкі разгубіўся і паглыбіўся ва ўласны роздум. Якіх выдаткаў патрабуе літаратурны бізнес? Зразумела ж, ён ведаў, што дачка ягоная мае схільнасць да пісьменства, але раней не даводзілася ім размаўляць аб гэтым сур'ёзна. А мабыць, мае рацыю пані Лінч-Валькоўская, куды прасцей выдаць Джыні замуж, і партыя такая цудоўная. Хаця стане ў іхнім доме пуста ды нудна, як з'едзе яна ў якую Вільню, а то і ў самую Варшаву, калі не далей. Але што за лухта? Няўжо ж яны з матухнай не здолеюць наведваць яе, калі пажадаюць? Жывуць яны ў прагрэсіўныя часы, калі адлегласць робіцца паняццем больш умоўным, а з іх прыбыткам і платоў. За таго драбязы можна не пераймацца. Адно б не сарвалася ўгодна. Дакладней заручны. Навошта толькі ён дазволіў ёй ехаць зараз у Велькі? Па прыбыцці ў маёнтак Пракшыны вельмі здзівіліся. Акрамя Ганны Юр'юны, якая праз апошнія здарэнні выглядала надта перапужанай, чакала прыезду гаспадароў і шынкароўна. Канстанцін Мікалаевіч нават падумаў, што гэта Джыні ў сваім лісце папярэдзіла дзяўчыну і хацеў нават зрабіць дачцы за ўвагу, каб не ўступала стою за надта блізкае знаёмства. Але ж Рахель Гольц паведаміла, што ўчора выклікалі яе ў паліцэйскую часць для давання паказанняў. І менавіта там яна пачула, што мусіць Пракшына неўзабаве наведацца ў паветы зноў. А прыйшла яна вось з якой прычыны. У турме не пушчаюць яе на спатканне са Штейнам. Кажуць, што не можа быць у хрысціяніна, няхай нямецкага веравызнання, стасункаў з габрэйкай. А калі і так, дык сувязь іхняя выключна непатрэбная. Слухаць далейшыя абразы Рахіль палічыла для сябе немагчымым, а таму просіць у Канстанціна Мікалаевіча дазволу з'ездзіць разам з ім да інжынера, калі толькі пану будзе гэта зручна. Бо няма каму больш за яе заступіцца, а пабачыцца з Людвігам яна абавязана. Не трывае больш шынкароўна жыць у няведанні, павінна яна пераканацца, што з жаніхом яе ўсё добра. Да таго ж, сабрала яна тое сёе з ежы, каб перадаць яму, бо толькі дурны не здагадаецца, што ў турме не песціць ласункамі. Узяць перадачу татухна не адмовіўся, а вось каб ехаць шынкароўны на спатканне разам, адразу заўпарціўся. Ну як гэта яны ўчыняць у турму цэлае паломніцтва? Тым больш прыехаў ён па справе і мае да Штейна некалькі сур'ёзных пытанняў, таму з рамантыкай трэба будзе пачакаць, пакуль інжынера не вызваляць.
Аднак Яўгенія Канстанціновна з панам Прыкшыным не пагадзілася. Ну як можа ён мець настолькі чэрствае сэрца? Ведае яна дакладна, што гэта не так, а проста татух, навідаць, з дарогі стаміўся, і таму трошкі незадаволена. Вось зараз Гануля чаю прынясе, і адразу ён палагодніе. Праўда? Канстанцін Мікалаевіч паспрабаваў схавацца ад дачкі ў кабінет, але яна яго дагнала і там таксама нават не думала адчэплівацца. Як толькі татухна не разумее, што трэба дапамагчы шчасцю гэтых дваіх. Хіба ж сам не ведае, што гэта такое, калі душа баліць за каханага чалавека. Тут панна Прыкшына на імгненне запнулася, бо і ў яе самой нешта зашчымела ў грудзях пры гэтых словах. Але яна строга забраніла ўяўленню свайму ўмешвацца зараз у размову і працягнула літанію. Урэшце рэшт, Дэрі, я пачынала падазраваць, што ты ставішся да гэтай дзяўчыны з незразумелай прадузятасцю, заўважыла яна. Ды і няма ніякай прадузятасці, Джинні, адгукнуўся татухна. Проста гэта ўсё пачынае аддаваць сапраўдным балаганам. Прывід бацькі, няшчаснае каханне. Словы твае несправядлівыя, упікнула яго Яўгенія Канстанціновна. Вось Штэну ты верыш і зычыш яму дабра, а Рахіль яго нявеста. Чаму ж ты супраціўляешся яе сціплай просьбе? Ты толькі ўяві. Колькі прыніжэнняў яна сцярпела за гэты час. Татухна папыхкаў яшчэ крыху, але ж пагадзіўся. Насамрэч, чаму б і не дапамагчы не барацы? Ось і цудоўна. Аблічча Яўгеніі Канстанціновны асвяцілася усмешкай, чаго апошнія дні тры з ёю не дадаралася дакладна. І я з вамі паеду. Ты то куды адчаканю пан Пракшын? Дзявіца пакрыўдзілася. Няўжо ж не ясна, што мусіць яна набрацца ўражанню, каб яе будучая проза зрабілася пераканаўчай ды рэалістычнай? Татухна дазволіў, але ж стону яго падалося панні Прыкшыной, што намерыўся ён праз вандроўку ў турму неяк правучыць дачку. Але ж яна не схібіць, бо разумее, куды яны едуць. Ды і ўсім вядома, за лішніх сантыментаў Яўгенія Канстанціновна пазбаўленая. Пакуль татухна дамаўляўся, каб да Штэйна іх пусцілі ў траіх, дзявіцы разам з шынкароўнай чакалі ў шэрым змрочным калідоры. А можа гэта праз недахоп асвятлення ён здаваўся такім? Дазналася Яўгенія Канстанціновна нарэшце і што такое казённы пах, ды пачала думаць, як жа найбольш лаканічна і ёмісна можна было б перадаць свае адчуванні на паперы. Але хутка ёй гэта надакучыла, і панна Прыкшына зірнула на Рахель. Тая стаяла трошкі ў баку, ды кусала гожыя вусны. На што толькі не гатовыя жанчыны дзеля кахання. Яўгенія Канстанціновна была зачаравана вернасцю шынкароўны. Вось кахаеш яна Штэйна, нягледзячы ні на што. Той патрапіў у турму, усе абставіны супраць яго, а ёй гэта не важна. Гатовая цярпець шынкароўна ўсё, што заўгодна. Бо адзінае, дзеля чаго яна будзе змагацца, уласна сэнс яе жыцця, гэта ягоная свабода. Ну і калі па шчырасці, дык ён і сапраўды не забоіцца, чаго ж тут казаць. Але ўсё роўна, якая мілата. А вось яна змагла б кахаць гэтак жа аддана, не звяртаючы ўвагі на розныя супярэчлівасці. Да трэба ж падзяляць. Супярэчлівасцямі сапраўды можна мірыцца. А вось калі паўстае a question of conscience, то бок справа сумлення, як быць тады? Не можаш яна парвацца і адной паловай сэрца кахаць, а другой асуджаць. І заплюшчваць вочы на пэўныя рэчы ніяк нельга. А не кахаць, здаецца, увогуле, вышэй за яе сілы. Вырашыць такую дылему панна Прыкшына не паспела, бо вярнуўся татухна і іх павялі да Штэйна. Для сустрэчы ім вылучылі адмысловае памяшканне. Не весіш дзявіць да цэлі, дзе трымалі інжынера. Калі шынкароўна нарэшце ўбачыла каханага, то кінулася да яго, не могучы стрымаць роспачных крыкаў і слёз. Працягнула рукі, каб быццам крыламі абвіць ягоную шыю. Але ж наглядчык абдойму строга забараніў, ад чаго ў Яўгеніі Канстанціновны сціснулася сэрца. Ну хоць бы на кропельку чалавечнасці гэтым троемчыкам. Яна ў потуйкі змахнула з веек слёзы, з прыкрасцю заўважыўшы, што да шчырага суперажывання падмешваецца і нейкі цень зайздрасці, ды зусім не станоўчай. Бывае ж у людзей каханне. Шынкароўна забілася ў куток і круціла ў далонях хустку, не адрываючы позірку ад Штэйна, а той глядзеў у адказ, намагаючыся словамі запэўніць, што хутка ўсё будзе па-ранейшаму. Але ж пакуль верылася ў гэта з цяжкасцю. Гэты Людвіг Восіпавіч значна адрозніваўся ад таго паўнакроўнага інжынера, якога памятала Яўгенія Канстанціновна. За два тыдня арышту ён значна схуднеў, а таксама змарнеў і тварам. Не было на шчоках яго ранейшага румянку, а колішняя беззаганная палоска вусоў ператварылася ў неахайную шчотку. На пачуванні гэта, здаецца, таксама адбілася. Падаўся ён панне Прыкшыной нейкім прыбітым. Ды і тое не дзіўна. Пасядзі ў турме. А доб не занядужыў, не падхапіў тут якую хваробіну.
Вось дарэчы, а на здароўі візітёраў нічога не адаб'ецца. Ну што ж, Джинні, думаю, цяпер вы можаце пачакаць за дзвярыма, прамовіў Канстанцін Мікалавіч. Дядзі, дазволь нам застацца, калі ласка, папрасіла панна Прыкшына. Мне б не хацелася зноўку апынуцца ў гэтай прэлі без тваёй прысутнасці. Надта непрыемна. Ды што там, насамрэч Яўгіні Канстанціноўне карцела пачуць штэйнавыя адказы з першых рук. Ці ж не заслугоўвае яна, галоўны рухавік разбытвання справы, нарэшце атрымаць узнагароду за свой клопат. Нават калі татухна пакліча вартаўнікоў, яна адсюль не зрушыць. Добра, кіўнуў пан Пракшына, дадаў, звяртаючыся да інжынера. Спадзяюся, вы не будзеце супраць, каб мая дачка таксама прысутнічала пры нашай размове. Усё ж гэта дзякуючы ёй вы сёння пабачыліся з нявестай вашай, Людвіг Восіпавіч. Вы зрабілі мне вялікую ласку, што ён удзячна схіліў галаву. За гэта я гатовы патлумачыць тое, пра што раней лічыў годным маўчаць, каб толькі не ўблытваць у гэтую цёмную гісторыю маю чароўную Рахель. Шынка роўна шумна ўздыхнула, намагаючыся здушыць усхліп, а інжынер глуха працягнуў. Раней я даваў вам слова, Канстанцін Мікалавіч, што не маю дачынення да забойства. Гэта сапраўды так, і ад слова свайго я не адмаўляюся. Аднак я бачу, што цяпер больш не мушу ўтойваць сапраўдную прычыну свайго ад'езду, які быццам бы ускосна пацвярджае маю злачыннасць. Спадзяюся, цяпер ніхто не абвінаваціць гэтую дзяўчыну ў тым, што яна са мной заадно, на што б мяне не асуджалі. Адзінае, у чым мы сапраўды выступілі супольна, дык гэта ў нашым жаданні пабрацца шлюбам. Увечар той пятніцы я паехаў на станцыю, каб раніцай сесці на цягнік да Вільні. Там я мусіў атрымаць дазваленне ад біскупа на шлюб з Рахель. Праз дзень я мусіў вярнуцца, зараз мы маглі б ужо быць жанатымі. Яўгенія Канстанціновна шморгнула носам не горш за шынкароўну. Ну за што гэтым закаханым столькі выпрабаванняў? Гэтым разам яна не стала стрымліваць уяўлення, розум дзявіцы ўжо выштукоўваў аналагічны сюжэт, але з удзелам уласным і некага яшчэ, хто зараз быў за сотню вёрст адсюль. А што ж тычыцца асобы забітага і як гэта звязана з золатам? Спытаў татухна. Штейн заўважна змагаўся з самім сабой. Людвіг Восіпавіч, я пытаюся не дзеля таго, каб асуджаць вас, запэўніў яго Канстанцін Мікалавіч. Я хаджу не менш вашага, хутчэй вызваліць вас адсюль, таму мне трэба ведаць праўду. Слову вашаму я веру, аднак прашу, каб вы былі са мною шчырым. Навошта толькі татух нацягне? Сказаў бы адразу, што ведаюць яны прафайны і ўсё астатняе. Аднак, перахапіўшы непрыхільны пагляд пана Прыкшына, Яўгенія Канстанціновна сумелася. Дык гэта ён знарок, учыніў інжынеру праверку. Так, вы маеце рацыю, хопіць ламаць камедыю, інжынер горка усміхнуўся. Я мушу нарэшце прызнацца, кім я ёсць. Дагэтуль вы ведалі мяне як Штейна, аднак насамрэч гэта дзявочае прозвішча маёй маці. Па бацьку я мусіў быць Людвігам Файнам, але ж яны з маці праз пэўныя абставіны вырашылі, што бяспечней будзе змяніць гэта імя. Далей ён распавёў пра лёс свайго бацькі. Як той быў выдатным гравёрам і даволі працяглы час займаўся ў Менску вырабам вытанчаных штучак па замове. Аздабляў тытунёўкі ды дзяржальны рэвальвераў, для дам рыхтаваў самых мудрагелістых узораў скрыначкі ды розны посуд, а таксама любіў адліваць з металу ўпрыгожанні ды рабіў на іх мініяцюры. Меў файны кепскі прыбытак, ды не ведала сям'я ягоная ніякага клопату, пакуль не з'явіліся ў яго канкурэнты, якія пачалі пускаць нядобрыя плёткі, а таксама не грэбавалі і іншымі нізкімі сродкамі, каб пазбавіць гравёра ягонай справы. Гэта быў вельмі змрочны час, і здавалася, што не будзе яму сканчэння, але даведаўся неяк у іхні дом адзін чалавек. Гэта быў менскі адвакат па прозвішчы Гаусман, і казалі, што займаецца ён тым, што выдаць можа любы дакумент, вось толькі не надта чысты на руку. А яно і сапраўды. Фабрыкаваў Гаусман розныя дыпломы, а таксама доказы шляхецтва. Але ж апошнім часам паслуга гэтая не мела асаблівага попыту, ды і грошы адвакат лупіў не саромеючыся. Праз нейкі шэраг акалічнасцяў, якія Людвіг Восіпавіч не ведаў, разжыўся гэты Гаусман некалькімі старажытнымі манетамі, ды ці то з уласнага натхнення, ці то падказаў яму гэта нехта іншы, аднак прыдумаў ён новы для сябе від дзейнасці. Але, вядома ж, адзін бы не зладзіў, таму спатрэбіўся яму добры гравёр, з якім адвакат здолеў бы падзяліць працу. Той фабрыкаваў бы манеты, а Гаусман пракладваў бы ім шляхі да збора калекцыянераў. Спачатку Файн адмовіўся, усё ж такі справа рызыкоўная, ды цяжка караецца, каму хочацца скончыць жыццё на катарзе.
Але ж Гаусман быў настойлівы і нагадаў гравёру, што мае той сына, якому трэба атрымліваць добрую адукацыю, каб займець шанс на іншае жыццё. Не хочаш файн, каб бадзяўся той у галечы ды скаціўся на дно, як бывае часам з падлеткамі, што не здолелі спраўдзіць сваіх мар. Акрамя таго, дзяржаўныя грошы фабрыкаваць яны не стануць, ды і разлічаныя штукарствы іх не будуць на краіны замежныя. Там зараз значна болей аматараў, зацікаўленых у старапольскіх цікавостках. Таму выкрыць іх будзе складана, ды і нікому і не патрэбна, а значыцца, можна не баяцца пакарання. Тады гравёр пагадзіўся, сабраў некалькі чалавек, каб дапамаглі яму ў майстэрні, ды распачаў сваю працу, якая некалькі год запар ішла роўна, ды надта ўдала. Татух на пачат споведзі інжынера выказваў шчырае здзіўленне, быццам бы не чуў раней падобнай гісторыі. Адкуль толькі ўзяліся гэныя theatrical skills, хаця панне Прыкшной самой падалося. Тое, што распавядаў Штейн, было значна паўнейшае ды захапляльнейшае за ту сціслую даведку, якою падзяліўся граф Чапскі. Альбо гэта толькі Татухна так перадаў. Як бы там ні было, а Яўгенія Канстантінаўна слухала далей з вялікай цікаўнасцю. Але ж наладзіўшы майстэрню, бацька адаслаў нас падалей з Менска, каб раптам не арыштавалі разам з ім і ўсю сям'ю, казаў Людвіг Восіпавіч. Пакуль не было падставаў для хвалявання, але ён заўжды быў засцярожлівы. Мы з'ехалі ў Петербург да матчынага брата, займелі ягонае прозвішча. Жыць было цяжкавата, але бацька акуратна дасылаў нам грошы, а я адчуваў да іх нейкую пагарду. Проста не мог прымаць іх. Не хацеў уцяміць, што ён займаецца гэтым дзеля таго, каб нас карміць. Штейн злосна ціранул кулаком пачырванелыя вочы. А потым маці памерла. Сухоты. Згарэла, як свечка. Я вініў у гэтым бацьку, гэта ж ён прымусіў нас пасяліцца ў гэтай вільгаці, а ў яе заўсёды было кволае здароўе. Прастыла на петербургскіх скавышах, цярпела, не прызнавалася. Пасля яе смерці я больш не хацеў мець з бацькам аніякіх стасункаў. Думаў, што здолеў неяк пражыць самастойна, а тут і пашанцавала. Патрапіў як сірата па прадстаўленні гарадской думы на бясплатнае месца ў тэхналагічны інстытут, на механічнае аддзяленне з поўным пансіёнам. Я ўжо мусіў выпускацца, як аднойчы вырашыў наведацца да дзядзькі. А там той. Прыехаў, вініўся, казаў, што пакутае ад таго, што страціў жонку, а маць страціў мяне. А потым высветлілася, што ён проста хацеў схаваць нафабрыкаванае золата. Гаусман здрадзіў. Амаль усе выручаныя грошы ён прыўлашчыў сабе ды спешна збег у Галандыю. Напэўна, цяпер яго ўжо не адшукаць, калі толькі ён яшчэ жывы. Аднак жа бацька і яго памагатыя засталіся ні з чым. Кагось з іх схапілі на нейкім іншым падмане, таму ён чакаў, што хутка прыйдуць да яго. Так і здарылася. Праз месяц пасля нашай апошняй сустрэчы я атрымаў ад бацькі ліст, дзе значылася, што майстэрню ўсё ж такі выкрылі. Яго чакала катарга. А нядаўна я атрымаў яшчэ адзін ліст аб ягонай смерці. Неўзабаве пасля гэтага наведаўся да мяне незнаёмец. Прыйшоў неяк уначы, прабраўся ў флігель ды запатрабаваў сваю долю за працу ў майстэрні Файна. Бацька казаў, што калі-небудзь нехта абавязкова прыйдзе. У дзень нашай апошняй сустрэчы я не хацеў браць гэтае золата, але ён быў такі нікчэмны, што адмовіць яму я не здолеў. Магчыма, я мусіў прагнаць яго, але ўсё ж такі ён мой бацька, і ў той дзень я неяк адчуў, што больш ніколі не пабачу яго. Ён быў цалкам затураны і так прасіў дапамагчы яму. Вось гэтак я і стаўся, захавальнікам фабрыкаванага золата. Але ж ніводнага разу я не дакранаўся да яго. Нават у думках не меў такога намеру. Таму чалавеку я ўсё аддаў. Але ён таксама папрасіўся застацца пераначаваць да раніцы. Не ўяўляю, як я мог дазволіць яму гэта. Ды навошта сышоў сам. У той момант я быў такі шчаслівы. Нарэшце доўгія гады хлусні і страху скончыліся. Я зразумеў, што цяпер я цалкам вольны і магу весці жыццё так, як пажадаю, болей не маючы адказнасці за чужую ганьбу. Ён паабяцаў мне, што на світанку сыдзе, каб ніхто ў маёнтку яго і не пабачыў, і чамусь я паверыў яму. І панёсся да цябе, Рахель, а потым на станцыю. Дык значыцца, хацеў падвесці вынік Татухна. Не, Канстанцін Мікалаевіч, я не забіваў, адмоўна пакруціў галавой Штейн. Даруйце, што дазволіў сабе злоўжываць вашым даверам і не расказаў гэтага раней. Толькі зараз я зразумеў, што праз гэта мог увесці ў небяспеку значна больш людзей, таксама і вашую сям'ю. Я вам не суддзя, Людвіг Восіпавіч, паўтарыў пан Пракшын. Да таго ж, ці ж вы маеце якую віну? Вось толькі як нам зараз гэта давесці да разумення следства? Хто б мог засведчыць, акрамя вашай нявесты, вашую недатычнасць да завойства? Інжынер пацепнуў плячыма. Што там са слядамі ў вас на руках? Запытаўся Татухна. Павятовы спраўнік паведаміў мне, што на момант затрымання былі зафіксаваныя крывацёкі.
Ах, это! Людвиг Восипович с полегкой выдохнул. На лесопилце подтвердить. Наладживали обсталевание. Один з рухавікоў адваліўся і выйти у мяне по плячы. Ну, а у позднейший час? На жаль, с батьковым поплечником у нас отбылся тет-а-тет. Калі яны выйшли на вулицу, пані Прыкшиной подалося, что солнце значно ярчэйшее, а паветра саладзейшее, чым было некалі раней, даўным-даўно перад тым, як яна увайшла ў казённы дом. Дзявіца мела такое адчуванне, быццам гэта не штына, а яна ўжо некалькі тыдняў сядзіць пад арыштам. А тым часам зусім не зразумела, колькі інжынеру давядзецца быць у няволі яшчэ. Як жа прыкра. Рахель доўга дзякавала ім за магчымасць пабачыць жаніха, а потым яны развіталіся. Вось аднаго баюся, каб яны не адабралі ў яго смажаніну ды хлеб, паскардзілася яна і знікла з вачэй. А панна Прыкшына паехала разам з татухам далей. Сёння ім трэба было таксама наведаць і штейнавага абаронцу, таму накіраваліся яны да будынка, дзе часова кватараваў адвакат. Але ж сустрэча з ім не прынесла ніякага плёну. Нягледзячы на тое, што ўсе доказы яўна былі на карысць інжынеру, следчыя ўжо намякнулі. Без якога іншага прэтэндэнта ў забойцы выпускаць Штейна яны не будуць. Таму трэба было чакаць прысуду і рыхтавацца да горшага. «Я не разумею, ну як жа так? Гэта ж нелагічна!» – абуралася Яўгенія Канстанціноўна па дарозе назад у Велькі. «Гэта праўда жыцця, дарлінь», – паведаміў ёй татухна. «А жыццё часцей за ўсё пазбаўленае ўсялякай логікі. Вось возьмем цябе. Чаму не засталася ў Менску?» «Калі ласка, дядзі», – прабурчала панна Прыкшына, – «давай не будзем кранацца гэтай тэмы. Для таго ж, нехта мусіць табе дапамагаць справы Штейна». «Вельмі ўдзячны», – хмыкнуў Константин Миколаевич. «Але ж мне падаецца, што цяпер нам дапаможа хіба толькі Providence, вышэйшае ўмяшальніцтва, як бы напышліва тое не гучала. Бо пакуль нечая нябачная рука, здаецца, водзіць нас па коле». На сёння ўсё, але ж завтра – сенсацыйная знаходка файнавага золата, тых самых дукатаў, за якіх распачалася цэлая серыя запуйстваў і іншых злачынстваў. Пока-пока!